Добрый вечер, дзяўчынкі, хлопчыкі. Прывітанне, Цёмачка. Прывітанне. А што гэта? Чаму ты нос павесіў? Нічога я не павесіў. Ну як же, ажно до самага стола. Ай, Што здарылася? ай. Ну, давай расказвай. Мы з гледачамі чым зможам, тым дапаможам. Правда, сябры? Вось, чуеш? Яны гатовыя цябе выслухаць. Ну, добра. Справа ў тым, што мне чамусьці ўвесь час трапляюцца асобы без пачуцця гумару. Ну няўжо ўсе? Усе. І Топа, і Яна, і Нестар, і няня Палінка. Так. Прабач, Цёмачка, але я табе не веру. Я іх добра ведаю, яны жарты вельмі любяць. Але сёння чамусьці не. Дзіўна? О, можа, на іх хвароба напала? Якая? Пры якой жартаў не разумеюць. Жарта не дастане якая-небудзь, а бывае такая. Ніколі не чула, але мне здаецца, Цёмачка, што справа тут зусім не ў А гэтым. ў чым? Не ў чым, а ў кім? Напэўна, у табе, Цёмачка. Ува мне? А чаму гэта? А вось давай зараз адматаем час назад і ўбачым, хто правы, а хто вінаваты. І гледачы ўсё вырашаць. Ну, добра. Давайте адматаем час, феечка. Я нават сам гэтага хачу, каб вы ўсе упэўніліся. Пачынайце хутчэй. Так, патэлефаную Топу, Яне, няне Палінцы і Нестару. Алло? Алло? Ратуйте! У мяне так живот боліць. Ой, просто жах. Хутчэй! Цёмачка, у цябе сапраўды баліў жывоцік. Чаму ж ты мяне не паклікаў? Феечка, і вы паверылі? Ды не, нічога ў мяне не балела. Гэта такі жарт я прыдумаў. Здорава, правда? Вам не смешна? Чаму вы маўчыце і так сур'ёзна на мяне глядзіце? А давай даведаемся, што было далей. Ай, трэба было сфотаграфаваць Яну, Топу, Нестара і няню Паленку. Прыбягаюць, а са мной ўсё ў парадку. Я такі, не, ведаю, хто вам тэлефанаваў. О, маім голасам? Не, гэта быў не я. Яны пайшлі. У іх былі такія твары. Так, зараз яшчэ пажартуем. Алло, хутчэй сюды, баліць жывот. Дапамажыце. І яны зноў прыбеглі, такія занепакоеныя. Ну, вядома, яны думалі, цябе ратаваць трэба. Ну, а не трэба было. Феечка, няўжо вам ні кроплі не смешна? Не паўкроплі. О, выходзіць, і ў вас жарта не дастане. І ў мяне, значыцца? А ты, мусіць, і трэці раз так сяброў пажартаваў? Ну так, і трэці, і чацвёрты. На пяты яны чамусьці не прыбеглі. Чамусьці? А потым увогуле патэлефанавалі і сказалі, што болей не прыйдуць і не будуць размаўляць. І правільна, я б таксама так зрабіла. Але чаму? А што не так? Ну, відаць, сапраўды не разумее. Растлумачым яму. І я, і гледачы лічым, што ў гэтай сітуацыі неправы быў ты. Я? Так, ты. Той, хто так робіць, рызыкуе назаўсёды без сяброў застацца. Усё роўна я не разумею. А можна з прыкладамі? Ну, добра. Уяві, што ты кагосьці лічыш сваім сябрам. Ага, я вас лічу. Ну, добра. І вось я табе кажу. Цёма, прыходзь да мяне, будзем разам гуляць. Што ты робіш? Ну, вядома, прыходжу, гуляць я люблю. А мяне дома няма. Як? Вы ж казалі. А я пажартавала і дзверы не адчыніла. А потым зноў паклікала. І зноў не адчыніла. Ой. А потым яшчэ і яшчэ. Не, хопіць. Я болей да вас ні за што не прыйшоў. Ну, а калі б я нарэшце дзверы адчыніла? Нават тады. Але
Але ж чаму? Я просто жартавала. Бо гэта не жарты ніякія, феечка, а нейкія здзекі. Так сябры не робяць. Я ж вам давяраў, а вы... І ўвогуле сябраваць з вамі я болей не буду. Цёмачка, Цёма, ты ж прасіў прыклад. Вось я яго і прывяла. Ой, і правда? А я ледзь па-сапраўднаму не пакрыўдзіўся. Значыць, вы так на самой справе не зрабілі? Ніколі. Я вельмі цаню наша сяброўства. Ох, як добра. А гэты прыклад табе нікога не нагадаў? Няўжо мяне? Так, Цёмачка, цябе і той, як ты сёння сябрамі абышоўся. Ой, сапраўды, выходзіць, гэта не яны жартаў не разумеюць, а я жартаваць не умею. Выходзіць. Яны мне цяпер ніколі не прабачаць. Думаеш? А як можна такое прабачыць? А калі б я была вінаватая і павінілася, ты б мне дараваў? Вядома. Вось і табе не трэба адчайвацца. Праўда, сябры? Кожны можа памыліцца. Галоўнае умець выпраўляць свае памылкі. Ну добра, я паспрабую. Зараз жа патэлефаную кожнаму і папрашу прабачэння. А да заўтра гэта не пачакае? Не, я не засну, феечка, калі не зраблю гэтага сёння. Ну добра, тады звані. А мы з гледачамі пакуль мультфільм паглядзім. Ой, феечка, дзяўчынкі і хлопчыкі, яны мне ўсе даравалі, і Яна, і Топа, і Нестор, і нават няня Палінка. Здорава, мы ўсе за цябе вельмі радыя. А я дык проста шчаслівы. Спадзяюся, усе засвоілі, што сябры не павінны сварыцца. А калі пасварыліся, трэба знайсці спосаб памірыцца. Я засвоіў гэта вельмі добра і цяпер спакойна засну. Усё, пайду зубкі чысціць. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.